Не я пяю, народ Божий дав мне в пісні лад пригожий, бо на серце маю пути і з народом імі скути. Саправдне ім'я Владислава Сиракомлі – Людвік Франтішек Владислав Кондратович. Будучи поет, народився у 1823 годі на Бобруйщині і належав до збяднелого шляхетського роду герба Сиракомля, назву якого ён пазней узяв за творчий псевдонім. Батька Владислава арандаваў фальварки у князёў Радзівілаў, тым і карміў сям'ю. Хлопчык спачатку навучаўся ў павятовай школе пры дамініканскім кляштары ў Нясвіжы, пасля ў дамініканскай школе ў Наваградку. Аднак па вяртанні дадому стала зразумела, гаспадарчыя клопаты мала турбуюць юнака, які шмат чытае і спрабуе пісаць уласныя вершы па класічных узорах. Владислав Сиракомля Людвік Кондратович, псевдонім узяты ад ордавага герба, паходзіў з небагатай шляхты, вельмі небагатай шляхты, спаланізаванай, пісаў пераважна па-польску, за што быў цэнены тады і высока цэніцца ў сучаснай польскай культуры. Быў арандатарам, жыў на чужой зямлі, але ствараў і пісаў пра гэтую зямлю. Акрамя тых вершаў, напрыклад, ён пра сялянаў беларускіх напісаў: «Я край свой кармлю ад веку і маю права звацца чалавекам». І бацька падтрымаў памкненні сына. У 1841 годзе ён дапамог яму ўладкавацца ў канцелярыю кіраўніцтва радзівілаўскімі маёнткамі. Гэта дало маладому чалавеку болей часу на самаадукацыю, а таксама магчымасць працаваць у радзівілаўскім архіве. У 1844 годзе Владислав Сиракомля бярэ шлюб з Палінай Мітрашэўскай і пераязджае ў маёнтак Залучша, што на Меншчыне. У тым жа годзе адбыўся і ягоны дэбют у друку. Народная гутарка «Паштальён» была напісаная на падставе пачутай аўтарам рэальнай гісторыі. Пераклад верша Владислава Сиракомлі «Паштальён», зроблены Леонідам Трэфалевым, стаў надзвычай папулярнай у Расіі песняй «Когда я на почте служил ямщиком». У Залучшы ён шмат працуе, піша вершы, гутаркі, робіць пераклады на польскую мову твораў Гёте, Гайны, Тараса Шаўчэнкі, Лермонтава і Некрасава. Рыхтуе грунтоўную працу гісторыі літаратуры ў Польшчы. Польскамоўныя вершы Владислава Сиракомлі лічылі прыналежнымі да нашай літаратуры і перакладалі на беларускую мову Янка Купала, Владзімір Дубовка, Максім Лужанін, Владзімір Мархель. У зборніку перакладаў з польскамоўнай беларускай паэзіі 19-го стагоддзя «Расанне бёсаў на зямлі тутэйшай» адзін з самых вялікіх раздзелаў, прысвечаны якраз творчасці Сиракомлі. Змешчаны тут і верш пра маю старую хатку, які дазваляе уявіць пінаты паэта. Вось як гучыць фрагмент гэтага верша ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі. «Столік мой, моя сталіца, на стале паперак горы, кніжак поўныя паліцы, маё шчасце, маё гора. На канапе разасланы дыванок у кветкі тканы, тут і столік для гарбаты, тут партрэты Бонапарта. Як любіў я, калі госці, ўсё найлепшыя суседзі дадавалі весялосці роднай песняй пры бяседзе». З
Шмат уваги Владислав Сыракомля надавал подтрымце творчести земляков. Писал водгуки на творы Винсента Дуніна Марцинкевича де Артема Вярыги Дарэўскага. У 1852 годе, после трагедии у сям'і, смерти дачок, Владислав Сыракомля переехал спочатку у Вильню, а позней у фальварок Барейковщина, неподалек от Вильни. Тут им был написан целый цикл историко-краязнавчих прац, присвечены родной земле. Вандровки по моих былых ваколицах. Беглый огляд сучасного стану Менску. Нёман от вытоков до вустя. Адметности фольклору ды вустной народной поэзии были окреслены у коротким доследовании мовы и характеру поэзии русина у Менской провинции. Акрамя того, он писал вельми цікавыя нататки подорожные. Вот «Вандроўкі по моих былых ваколицах», еще іншыя книжки, до речи, выдаленные по-белоруску. Я, как археолог, их перечитывал, и докладно передаденная атмосфера городов, местечек, тагачасная, описание неких атрибутов материальной культуры. Это вельми важно для историка. Уже можно сказать, что его творы – это творы этнографичные, хотя это дорожные замалевки. После поездок Владислава Сыракомля у Варшавы и Познань, которые тогда належали прусскому королевству, за ним был усталяваны секретный полицейский нагляд. А у красавіку 1861 года, после выступу с антицарскими вершами на политической манифестации у Ковна, поэт был арештаван и месяц провел у вязницы. А неузабаве 15 вересня 1862 года хворы на сухоты Владислав Сыракомля помер, не доживши два тыдні до своего 39-го дня на родину. Поэт и драматург, критик и перекладчик, фольклорист и краязнавца Владислав Сыракомля. Владислав Сыракомля был сапраўдным творцем, который не потребовал знаходжання в столицах, каб реализоваться как поэт. Он был бедным арандатором, але имел славу. От Бога имел дар переживания моцных эмоций. Пережил каханне, великое каханне, якое принесло больше несчастья, больше неприемностей, чем радостью. Его этот дар усведомляли, бачили навокольные, в том лику не абы якія жанчыны. Это вот как раз приклад того творцы от Бога, который связан со своей землей. Я не сомневаюсь, как он жил трошки позднее, пожил трошки должей, и он стал бы, несомненно, удельником уже правдивого белорусского национального руху.